Закрыцце мяжы гэта была астатні крок, які было прынята з нашай стараны. Сам Лукашенко пачаў гаварыць о том, што ёсць праблема. Як рэкетыр требуе вплаты, якая ёсць немалая. Сягоння у меня ёсць інфармацыя, што пратэстаў не плануецца, а НАТО гэту сітуацыю маніторым. Так званы літвінізм. Так, гэта штучнае пытанне. Нашай службы вядзецца кантроль гэтай сітуацыі. Лукашэнкі выкарыстоўваюць і беларусоў. Гісторыя, якая аб'ядзяняе і сягоння нашы народы. Лабадзена, гербемес міністре. Толькі. Я ведаю, што вы добра разумееце беларускую мову, спадар міністр, то можа па-беларуску з вами пагаворым. Так, разумею. Размаўляць можа не так латва, як разумею, але bardzo прыемна будзе міла, калі наша сустрэча будзе адбывацца на беларускай мове. Выдатна, дзякуй з вашага дазволу. Дзякуй. Я хацеў, перш за ўсё, такое актуальнае пытанне, бо мы з вами размаўляем у самы пік крызісу вакол закрытай мяжы, вот этих паветраных балёнаў, якія выклікалі гэтае закрыццё, і блакавання машын літоўскіх грузавікоў на беларускай тэрыторыі. Больш за 1000 машын зараз на стаянках на загад Лукашэнкі пастаўленыя. І яны хвалююцца, ім кепска, яны нават гатовыя пратэставаць. Якая агулам сітуацыя з гэтымі машынамі на гэты момант? Сягоння у меня ёсць інфармацыя, што пратэстаў не плануецца, і я гэта мяркую. Я думаю, што гэта ёсць правідловы крок, які робяць перавазнікі Літвы, бо з нашай стараны мы отварылі мяжу для магчымасці, каб гэтыя машыны въехалі у Літву, але за стараны Лукашэнкі такой магчымасці няма. Ён затварыў мяжу, і як рэкетыр усе машыны ставіць на пастой на стаянку і требуе вплаты, якая ёсць немалая. Моя інфармацыя 120 еўраў за одну добу. Гэта за машыну, а за полупрыцэп яшчэ 120 еўраў. Гэта сума достаточно вялікая. З нашай стараны мы абраціліся, скарысталі з магчымасці працаўнікоў пагранічнай службы літоўскай да службы пагранічнай Беларусі з прапазіцыяй, чтобы отварыць мяжу для эвакуацыі гэтых машын у Літву. 2 разы атрымалі адповедь, што не. Трэцяе пісьмо прыйшло учора вечарам, і прапазіцыя ёсць за стараны Беларусі размаўляць. Але сягоння урада і прэм'ер-міністр урады маю інфармацыю, трэба нарадзіцца, якія крокі могуць быць з нашай стараны. Я думаю, трэба рашаць падставовую праблему, бо закрыцце мяжы гэта не ёсць як наследак сітуацыі з бяспекай в цывільнай грамадзянскай авіяцыі і з грамадскай бяспекай, бо гэтыя атакі, якія мы мелі у гэтым месяцы, у прошлым месяцы, балёнам метэаролагічным, якія карыстаюцца для кантрабанды, але таксама дзялаюць на бяспеку. Рух самалётаў ёсць небяспечны. І з нашай стараны адчувалі, што беларуская старана не прадпрымае якіх крокаў для змены сітуацыі, і былі з нашай стараны такія сігнальныя закрыцця мяжы, 2 альбо 3 разы было на полдабы закрыта мяжа, але жадных якіх-колек крокаў у паляпшэння сітуацыі мы не видели. И эта ситуация, я думаю, должна измениться. И я надеюсь, что
контакты наших служб пограничных, як і Літвы, так і Беларусі, памогуць рашыць і праблему з шарамі метэаралагічнымі, якія карыстаюцца для кантрабанды. Александр Лукашенко 3 разы на гэтым тыдні на вышэйшым узроўні гэтае пытанне абмяркоўваў, выклікаў сваіх урадоўцаў і заклікаў іх пачаць палітычныя перамовы, палітычны дыялог. Нават скіраваў міністра замежных спраў Рыжанкова, каб ён вёў гэтыя перамовы, і той сказаў, што будзе весці размову без перадумоў, але пра адкрыццё ўсіх, не толькі тых 2 закрытых нядаўна, але ўсіх пунктаў пропуску мяжы. Кястуціс Будрис, ягоны літоўскі калега, на это адказаў, што палітычныя перамовы тут не патрэбныя, а вчора яшчэ прэзідэнт Наўседа заявіў, што тэхнічныя перамовы магчымыя, але не палітычныя. Вось які ваша думка, які ваш пасыл беларускім уладам, што б трэба зрабіць, каб тэхнічна ці палітычна, але вырашыць пытанне з адкрытымі ці закрытымі беларуска-літоўскімі межамі? Я мяркую, што адразу усе пункты на мяжы адкрыцці гэта не сягоднішняга дня пытання. Трэба сітуацыю развязаць, якую у нас ёсць з метэаралагічнымі балёнамі, якія карыстаюцца для кантрабанды. І разам з рашэннем гэтай праблемы, я думаю, адкрыцця 2 пунктаў Беняконі, Шчацінінкай і Мядзінінкай, Каменны Лог будзе адбывацца непасрэдствана разам з гэтай праблемай. Касательна другіх пунктаў, якія былі затвараны 2 гады таму, болей ніж 2 гады, гэта было звязана з інструментальнай міграцыяй, з нелегальнай міграцыяй і з гібриднай атакай, якую Лукашенко правадзіў і правадзіць проціў Літвы, Польшчы чи Латвіі, проціў цалога еўрапейскага звязку. І гэту сітуацыю трэба рашаць не толькі ў Літве, але і Польшчы. Польшча, як я маю інфармацыю, плануе атварыць дадатковыя пункты на мяжы. Заўтра віцэ-міністры міністэрства Літвы, майго міністэрства, Латвіі і Польшчы маюць сустрэчу ў Друскеніках, і гэтае пытанне будуць амаўляць. І я мяркую, што успольная пазіцыя по адварцю мяжы чи паляпшэння руху між нашымі дзяржавамі патрэбна рыхтаваць на ўроўні цалога рэгіёну. Гэта і Літвы, і Польшы, і Латвіі, і таксама і Беларусь павінна прадпрыняць крокі за сваёй стараны для рашэння тых праблем, якія спавадавалі, што гэта мяжа была, гэты пункты былі затварены. А скажыце, якой ваш прагноз, калі магчыма вот гэтае агульнае рашэнне ў рэгіёне аб спрашчэнні руху? Як мы глядзім, сітуацыя ёсць наэлектралізованая, і якія бы крокі в эскалацыі гэтай сітуацыі, таксама як і з машынамі, якія была затварана магчымасць выехаць да Літвы, это ёсць эскалацыя. І я думаю, што Лукашенко павінен зразумець, што через эскалацыю гэтыя праблемы рашаць Літва не будзе. Будзем рашаць гэты праблемы через деэскалацыю сітуацыі. Таксама, як і з кантрабанднымі балёнамі, таксама і з шарамі і кулямі, як там называюцца разнымі словамі, таксама і з інструменталізаванай міграцыяй, нелегальнай міграцыяй, якая правадзіцца за стараны Беларусі. Я сачыў за апошнія дні пра, што вы згадалі, нелегальную міграцыю, пра спробы перасечэння літоўскай мяжы з беларускага боку. І фактычна нулі апошнія дні, такіх выпадкаў няма. Это значыць, што ёсць надвор'е кепскае, пачалі хадзіць, гэта ёсць нейкая ўжо спроба нармалізаваць сітуацыю з беларускага боку? У гэтым року имеем большую ілёсць количество ситуаций. У 2024 году было 1000 пробаў перайти мяжу Літвы за стороны Беларусі. В этом году есть 1300. Але гэта можем казаць, что остается на стабильном позёме.
У Польшчы есть і ў Латвіі ёсць ўзрост гэтай сітуацыі. Судзіць, меркаваць толькі па літоўскай сітуацыі, мяркую, не есть справядлова, не есть добра, трэба смотреть на цэлы рэгіён. Мяркую, што і Польшча і міністр унутраных спраў Польшчы, я меў з ім размову. Главным пытаннем ёсць нелегальная міграцыя. Ну, а все-таки про гэтыя зонды, якія сталі прычынай, скажем так, апошні вот этот месяц, так, калі была закрытая мяжа, іх менш стала? Так, можем казаць, што меншае, ёсць ночы, ёсць ночы, калі зонду ці шароў ці кулёў метэаралагічных не пускаецца ў нашу сторону. Можа, павадуе і пагода, і вецер, але сітуацыя, направда, паляпшылася. Закрыцце аэрапорта Вільнюска-Вільні адбылося 2-3 разы, і гэта была макс 1 гадзіна, 2 гадзіны. Не было такого ўжо замяшання, якое было у кастрычніку. А ці думаеце вы, што тут і нейкія ўлады поспрыялі, разумеючы эту праблему і ціск з закрыццём мяжы? Я думаю, што крокі за стороны Беларусі былі зроблены якісь для кантролю сітуацыі. За неіменнем контакту цяжка сказаць, што было зроблена, але з інфармацыйнай гэтай цэлай інфармацыі, якая ёсць публічна даступная, хоць і рыторыка Лукашэнкі ёсць не такая, якая бы могла павадаваць паляпшэнне сітуацыі, але адчуваю, што робіцца некія крокі для таго, чтобы гэта сітуацыя была апанаваная. Многія літоўскія прадстаўнікі ўладаў і не толькі ацэньваюць гэта не проста як нейкую кантрабандную акцыю, хаця яна ўжо доўжыцца шмат часу, гэтымі кулямі пасылаюць, балёнамі пасылаюць кантрабандныя цыгареты, і мы бачылі гэтыя цыгареты. Але як гібридную атаку з боку Беларусі на Літву, якое вашае бачанне? Ці гэта сапраўды нейкая спланаваная атака, каб, не ведаю, для чагосьці? Маё бачанне ёсць, што тут дзялаюць і гэта, і гэта. Натуральна, што кантрабанда вядзецца як і жыхарамі Беларусі, так і жыхарамі Літвы, ёсць звязкі, і гэта наглядна видно, і гэта можна даказаць. Але з другой стороны, гэты саботаж і гэты ціхі такі непрадпрыманне якіх крокаў да апанавання гэтай сітуацыі наводзіць на мысль, што ёсць гібридная такая атака, як бы разрешение, як бы позвол на то гэта рабіць, даводзіць да гэтага, што такія мыслі ёсць. Так, гібридны эфект ёсць вялікі. Закрыцця нашых аэрапортоў Вільна і Каўнаса адзін дзень адбылося так. Гэта ёсць гібридны эфект гэтага цэлага кантрабанднага руху паветранага кулёў, балёнаў метэаралагічных, які адбываецца за стороны Беларусі ў старану Літвы. Ну, цягам гэтага года ўжо каля 600 такіх балёнаў налічылі літоўскія ўлады. Якія знайшлі, але ёсць якіх і не знайшлі. А можа быць у 3 разы больш, якіх не знайшлі. Такая інфармацыя. І тая статыстыка, якую прааналізавала Радыё Свабода, што цягам года яны прыблізна аднолькавую колькасць мелі кожны месяц і такіх балонаў 2004 года. І ў чым кастрычніку, калі было ухвалена рашэнне аб закрыцці мяжы апошніх 2 пунктаў, это не быў максімум. Чаму раней не зрабілі гэта? Чаму цяпер закрылі гэтыя 2 пункты на мяжы? Закрыцця мяжы гэта была астатні крок, які было прынята з нашай стараны, былі сігнальныя закрыцця мяжы, якія былі як сігнал для рэжыма Лукашэнкі, што трэба што-то рабіць за стараны Беларусі. Як мы бачылі, жадных крокаў за стараны беларускага рэжыма, за стараны Лукашэнкі не адбылося, і толькі па закрыццю мяжы сам Лукашенко пачаў гаварыць о том, што ёсць праблема, і такая праблема ёсць, якая
для нас, для Літвы, гэта праблема сталася надта вялікай, калі начала адчувацца загражэнне для грамадзянскай авіяцыі, для грамадзянскай бяспекі і перарасло ў позям гібриднай атакі за стороны Беларусі в нашу сторону. І гэта сітуацыя, трэба казаць, што і пункты, якія былі, якія ёсць в Шчэцінінкай ці в Медзінінкай, Каменны Лог і Беняконе, таксама выкарыстоўваліся для пераказання, гэта інфармацыя пацверджана, для пераказання і фінансаў, і средств для выкарыстання гэтых балёнаў, кулей для перадачы кантрабанды ў Літву. Сягоння вядзецца крымінальная праца крыміналістаў з нашай стараны, і закрыцця мяжы таксама памагае для рашэння тех задачи, якія они ставяць перед сабой, і якую ставім мы перед палітыкі, перед звядам крымінальным, і перед паліцыяй, і перед службамі пагранічнай службы, для того, чтобы гэту праблему рашаць і ў нас в Літве. Она рашалася, але рашалася і рашаецца і сягоння. Нарожную сітуацыю патрэбны і навыкі, якія пазваляюць ідэнтыфікаваць гэтыя балёны, якія, мая меркаванне і праца нашай службы пагранічнай акаля мяжы спавадавала, што кантрабандысты пачалі пускаць балёны выжэй, далей, з другой тэрыторыі Беларусі. Калі аблічыць яго лёты, зрабілася цяжка, і гімеем і такую бачым, якая ёсць сітуацыя. Балёны, кулі далятаюць да Вільні, да аэрапорта, і гэта ёсць, я думаю, паводам таго, што праца нашых службаў паляпшылася і палепшыцца яшчэ. Некаторыя з тых, хто атрымлівалі тут балоны, былі арыштаваныя, скажем так, затрыманыя, выяўленыя, і вядзецца следства. Канешне, это ёсць яшчэ сакрэт следства, але можаце сказаць, у якім кірунку ён рухаецца, якія факты выяўляюцца і якія перспектывы гэтага следства? Ну, я чакаю добрых перспектываў. Гэта ёсць праблема, якая і важна і для рашэння, якой важна і для эканомікі Літвы, якую суму траціць эканоміка Літвы, бюджэт Літвы, гэта памаль 100 мільёнаў еўраў у год, у рок, і гэта ёсць вялікая сума для 100 мільёнаў. Я мяркую, гэта ёсць цэлы бюджэт пагранічнай службы Літвы. Значная сума денег. З другой стороны, і бяспека сітуацыі грамадзянскай важная для нас, і апанаванне гэтай сітуацыі сягоння для майго міністэрства ў справ унутраных ёсць важным заданнем, якія нам трэба рашыць. Я чытаў, што 35 літоўскіх фірм, кампаній прапанавалі свае нейкія ідэі, свае напрацоўкі аб тым, як ідэнтыфікаваць гэтыя балоны, гэтыя дроны, як іх выявіць, як іх знішчыць. Які ваш погляд, ці будзе знойдзены сродак все-таки з імі змагацца? Будзе знойдзены, і ёсць сягоння і групы спецыяльна сатвароныя для таго, чтобы гэтыя балёны, кулі збіць і так далее. Але я мяркую, калі не будзе эканамічнай выгоды для того, чтобы пасылаць сюды сигареты, папіросы, якія рэалізуюцца і ў Літве, і ў другіх панствах, і ў другіх странах звязку еўрапейскага, не будзе і гэтых балёнаў. Если не будзе гібриднага элемента цэлай гэтай справы. Важны момант. Ну, гэтае рашэнне фармальна літоўскага ўрада, яно да канца лістапада з магчымасцю прадаўжэння. Які ваш погляд на тое, што крытэр будзе для адкрыцця мяжы з 30 числа гэтага месяца, няма балонаў, няма мігрантаў, тады мы адкрыем, а потым зноў паляцяць, зноў закрываць? Я мяркую, што те сустрэчы служб пагранічных, якія адбудуцца, должны
стварыць канал, калі інфармацыя о падзеях кантрабандыстаў, як і за стороны Беларусі, і за стороны Літвы, будуць адразу магчыма спыніць гэтую сітуацыю. І гэта ёсць важным эфектам гэтай сітуацыі для того, чтобы такія тэхнічныя дыялогі з службы адбыліся. Я гляджу, што крокі ў гэту сторону ёсць зробленыя, перадача інфармацыі адбываецца трохі не так, як бы хацелася, але гэта ідёць. Я мяркую, што гэта сітуацыя пазволіць прыняць рашэнне 30 лістапада адтварыць мяжу. Ніхто не кажа, што і раней можна адвяжыць мяжу. 30-го гэта ёсць такая дата, якая была як арыентыр, але гэта не гаворыць то, што если сітуацыя паправіцца і будзе ісці нармальнымі крокамі, і гэтыя прычыны, і машыны, і балёны, і кулі кантрабандныя, і другая сітуацыя з мігрантамі пойдзе ў нармальным напрямку. Я мяркую, што і прэм'ер казала учора, што урада можа прыняць рашэнне, якое будзе і до 30-го, і маё меркаванне, што спатканне з віцэ-міністраў у Міністэрства ўнутраных спраў, якое адбудзецца заўтра, ёсць важным элементам дыскусіі. Маю інфармацыю, што Польшча плануе адтварыць 3 альбо 2 пункта на наступным тыгодню між Беларусій і Польшай. І я гляджу на гэту сітуацыю як на цэлага рэгіёну сітуацыю. Палякі, міністр Польшчы Марцін трымае кантакт з намі, і фактычна іх рашэнне атлажыць адтварэнне гэтых пунктаў было спавадована з таго, што Літва затварыла пункты з небяспекай цывільнай грамадзянскай авіяцыі, з небяспекай грамадскай бяспекай. А вот такой ж аспект адзін як бы гуманітарна-філасофскі. Як вы лічыце, тое, што Літва закрывае гэтую мяжу, што гэта можа быць хваляваць Лукашэнку з пункту гледжання там правоў беларускіх грамадзян, якія не могуць паехаць у Літву, пабачыць, як жывуць у свабодным свеце. Тое, што не з'едзець, можа, наадварот, яму гэта не цікава, бо ён падумае, што ну і добра, не набяруцца духу свабоды. Ён, можа, так і думае, але гэта сітуацыя ёсць на даны момент, яна ёсць тэрміновая. Я думаю, што для беларусоў трэба створыць максімальную магчымасць быць і ў звязку еўрапейскім, і выезду, але сітуацыя, палітыка, якую вядзе Лукашенка, не ўсягда спрымае гэтай пазіцыі, але гэта трэба змяняць. Зноў яго згадаю, але ён, калі гаварыў адзін раз пра гэтую сітуацыю, сказаў, літоўцы вот закрылі там мяжу, я думаю, без амерыканцаў гэта не абышлося, он так вот сказаў. Вось, які ваш погляд? Все-таки Америка спрабуе мяняць сваю палітыку і развіваць нейкі кантакт гуманітарны, перш за ўсё, з афіцыйным Менскам. Вызваляюцца палітвязні. Трамп згадвае гэта, прызначыў свайго пасланніка чарговага. У той жа час ідзе размова аб адкліканні амерыканскіх вайскоўцаў з усходняй Еўропы і так далей. А Вільня сваімі крокамі тут нейкім чынам, можа быць, хоча паказаць сваю нязгоду з такімі дзеяннямі Амерыкі? Не, і напраўда, гэта не ёсць першы вызвалення раз, калі былі вызваленыя палітвязні, і гэта не ёсць павязана. Такая сітуацыя, балёны, кулі кантрабандныя ляцелі, так, ляцяць не першы месяц, але гэта сітуацыя, якая ёсць з нашай бяспекай грамадзянскай авіяцыі. Гэта спавадавала сітуацыю. Але амерыканцы ёсць нашымі партнерамі, мы партнеры амерыканцаў, як і Польша, як і Латвія, як і я казаў, агульная пазіцыя да Беларусі натуральна амаўляецца сярод усіх гэтых панств.
Так, і в прыватнасці Кястуціс Будріс у Вашынгтоне размаўляў з дзяржаўным сакратаром ЗША на гэтую тэму. Але сказаць, што амерыканцы за гэтым стаяць, як Лукашенко сцвярджае? Направда не. Натуральна, я мяркую, што амерыканцы маглі перадаць якую інфармацыю, што перестаньте, як і казаў Лукашенко, як я слышаў, што пасылаць метеаралагічныя балёны ў Літву. Гэта могло адбыцца. Натуральна, партнеры і та сітуацыя, і Будрис, і Кястуціс калега гэтую размову вядзе і вядзе не толькі учора. І не толькі са Злучанымі Штатамі, і з Еўрапейскім камісіяй, калі не памыляюся, быў зварот. Урсула фон дэр Ляйен высказалася на гэту тэму, і другія кіраўнікі Еўрапейскага звязку таксама сваю пазіцыю па гэтай сітуацыі выказалі. Ну, а вы, як міністр унутраных спраў Літвы, маглі б гэта абмеркаваць з міністрам унутраных спраў Беларусі? Ці ўдалося вам з ім хоць пагаварыць? Не, якіх кантактаў не было з міністрам, і як я владаю інфармацыю, не было і раней гэтых кантактаў. Сягоння, я думаю, міністр замежных спраў Кястуціс Будрис найдзе спосаб, як гэту сітуацыю меркаваць, гаварыць з другой стороной. Ну, ідзе размова пра тэхнічнае меркаванне. Тэхнічна гэта Міністэрства ўнутраных спраў, якая ўжо адбываецца, і як я казаў, гэта контакты между нашими службами, пограничными службами, службой мяжы Літвы і пограничнай службай Беларусі. Ну, гэта якраз і абурыла Лукашенко, що спачатку Літва звярнулася ў лідскі памежны атрад, а потым да кіраўніка памежных войскаў, а не да яго. Ну, гэта, я мяркую, гэта ёсць не палітычны, гэта ёсць тэхнічны позіум, о яком мы і кажам. Сочым далей за гэтай тэмай, развіваецца, значыцца, яна, будзем спадзявацца, ў добрым кірунку будзе ісці, і звернемся крыху да іншых пытанняў, таксама не менш важных, бо і ў Літве, і ў іншых краінах Балтыі цяпер ўсё часцей гучаць насцярогі і засцярогі ў тым, што так, як адбылося ў 22-м годзе з Украінай, можа адбыцца і з краінамі Балтыі, і Беларусь тут, якая стала, ну, пляцоўкай для нападу на Украіну ў 22-м годзе, можа таксама такую негатыўную ролю зыграць. Наколькі імаверна, на вашу думку, пашырэнне расійскай агрэсіі і на краіны Балтыі? І як Літва тут падрыхтаваная, ці адчувае сябе спакойна, нягледзячы на тое, што яна і сябра і НАТО, і Еўразвязу, але нават размовы з шараговымі літоўцамі паказваюць такую занепакоенасць? Як Літва ёсць і членкам Еўрапейскага звязку, але таксама і НАТО, гэту сітуацыю моніторым, і сягоння інфармацыю, щоб Росія шукавала конкретно напади на Літву, на Балтію. Такої інформації не маме. Але гэта не значыць, што можам свабодна спаць і нічого не рабіць. Направда, Літва, як являецца членам НАТО, имея і абавязкі, якія на НАТО саміце ёсць прынятыя, і усе інвестыцыі і абаронную патэнцыял нашага Літвы і літоўскага войска, гэта ёсць наследак таго, што Росія напала з вайной на Украіну. Таксама надта прыкра мне, што і Беларусія имела дачыненне да гэтай сітуацыі, калі расійская армія, танкі, войска за стороны Беларусі узашлі ў Украіну. Для гэтага усе пляны, якія ёсць сягоння, і фінансіраванне гэтай сітуацыі звязана з гэтым, щоб даць сігнал для Росії, що
Літва, як членок НАТО, як член НАТО, робить кроки для того, щоб гэта агрэсія не адбылося. Дякую. Давайте вернемся крышачку да таких беларуска-літоўскіх гуманітарных пытанняў. Пасля 20-го года вельмі шмат беларусаў, десяткі тысяч, прыехалі ў Літву, атрымалі прытулак, гуманітарныя візы, віды на жыхарства, але вот з апошнім часам іх стала меней, все меней. Скарацілася прыблізна на 10% колькасць беларусаў у Літве за апошнія 8 месяцаў 2025 году. А вось у тым ліку IT-кампаніі пераязджаюць у Польшу. У мяне ёсць знаёмыя, якія вось з Вільні паехалі ў Варшаву. Ім там як бы больш зручна, больш стабільна у сэнсе і атрымання легалізацыі статусу. Вось, і некаторыя беларусы ў сваіх асяродках кажуць, што тут нейкая нібыта дзяржаўная, так сказаць, палітыка адносна беларусаў ушчамлення, щоб яны тут менш было. Ну, прынамсі, такія думкі ўзнікаюць. Ці так гэта? І чаму, на вашу думку, так от імкліва зменшаецца колькасць беларусаў, з'язджаюць у Польшчу і іншыя краіны Еўразіяцыі? Натуральна, што і гэта самая сітуацыя з кантрабанднымі кулямі, шарамі, якая адбываецца, і сітуацыя за закрыццем мяжы і з машынамі. Гэта цэлы час палітыкаў, літоўскіх палітыкаў дае почву для размоў о том, што Беларусія і рэжым Лукашэнкі выкарыстоўваюць і беларусоў, якія ёсць у нас у Літве, і гэта нагнетанне гэтай сітуацыі прыводзіць к таму, што ёсць якаясь міграцыя з Літвы і ў Польшчу, і ў другія краіны Еўрапейскага звязку. І за стараны нашай службы вядзецца кантроль гэтай сітуацыі кожнага беларуса, дзе ён працаваў, што рабіў у Беларусі, куды выехаў і так далее, так далее. І гэта звязана за ўсе сітуацыі разам. Змяшылася, я не казаў бы, што гэта сітуацыя якаясь драматычная, натуральна, падарожаваць з адной краіны Еўрапейскага звязку ў другую, это нормально. Я мяркую, што і Польша ёсць блізкая для беларусоў, але хацелася бы, щоб Вільня заўжды аставалася тым цэнтрам і беларускай і такой історыі теж і Францішка Скарына першую кнігу выдрукаваў у Вільні, і Ніва друкавалася часопісьма у Вільні, і павязана культура з Вільняй. Я думаю, боль, ніж з Польшай ці другімі краінамі Еўрапейскага звязку. Сітуацыю трэба змяняць, але для гэтага патрэбныя крокі не толькі за стараны Літвы. А як вы ацэньваеце гэтую кампанію, не кампанію, я сказаў бы, праблему, якая была агучана ў літоўскім асяроддзі, так званы літвінізм? Так, гэта штучнае пытанне, ці гэта пытанне для навукоўцаў, ці грамадскія, а некаторыя палітыкі літоўскія на гэтым, так сказаць, зараблялі капітал? Я ацэньваю, што такую сітуацыю, як літвінізм, ці выкарыстанне, напрыклад, герба, погоня, трэба абсуждаць на паземе навукоўцаў і гісторыкаў, якія без палітыкі должны прыйти к рашэнню агульнага, якая ёсць сітуацыя. Гэта натуральна. Літва і Беларусь жылі разам як у адном панстве, Великом княстве Літоўскам з 13 стагоддзя, і фактычна толькі між першай і другой святавымі войнамі жылі порознь, і з 90-го года, 1990 года зачалі жыць порознь, калі наш раздзяляе мяжа, была одна панства, одна гісторыя, якая аб'ядзяняе і сягоння нашы народы, як і літоўскія, так і беларускія. Ясна, палітыка нас дзеліць, але не дзеліць беларусоў і літоўцаў. Не трэба, чтобы палітыка дзеліла беларусоў і літоўцаў, бо гісторыя показывае, што і у будучым літоўцы і
і беларусы змушаны будуць гістарычна жыць адзін калі аднаго і жыць як соседзі. Так, мы жылі 400 гадоў в адной дзяржаве, ніколі не было мяжы паміж Мінскам і Вільнем да 91 года, фактычна. Але вось гэтых, скажем, там палітыкаў, которые выступаюць супраць літвінізму, фактычна падтрымлівае Александр Лукашенко, які хацеў бы выкрэсліць 400-гадовую гісторыю приналежнасці Беларусі да Великага княства, схаваць гэтую памяць і весці Беларусь да рускага міра. Вось. Таму, канешне, спрэчкі вакол гістарычнай памяці, яны і палітычныя маюць значэнне. Гэта направда так, і калі палітыкі з стороны Лукашэнкі звязаць гэта з Русю, а не Беларусю і Літвой, гэта наступны крок, які праводзіць да эскалацыі сітуацыі. Гэта натуральна, тады пазіцыя і літоўскіх палітыкаў будзе укірована на гэта, што літвінізм гэта і загроза для бяспекі і Літвы, і цэлай гісторыі. Гэта натуральна. І з гэтым трэба якось бароцца і даваць інфармацыю, але навукоўцы з гісторыкі Літвы, гэтыя, якія і Беларусі, якія ацэньваюць адэкватна гэтую гісторыю, патрэбна, щоб они спатыкаліся, размаўлялі на этот тэмат і знайшлі кансенсум в этой ситуации. Хацеў бы спытаць вас як міністра ўнутраных спраў, не толькі як і гісторыка, але тыя беларусы, каля 60 тысяч, якія жывуць у Літве, ці ствараюць яны нейкія, скажем так, крымінальныя праблемы, ці яны патрапляюць у нейкія зводкі крымінальнага характару ў міністэрстве, ці ўвогуле яны, скажем, уяўляюць небяспеку для вас? Небяспекі для мяне, чи для літоўскага панства, государства, для Літвы я не вижу. Усе, якія нарушэнні адбываюцца за старану грамадзян Беларусі, беларусоў, гэта звыклыя чи карыстанне транспорт, дорожного руха, порушение правил дорожного руха. По нарушению правил дорожного руха и другие такие бытовые, як можна гэта казаць, ситуации, якія ёсць і среди літоўцаў і среди других жыхароў других панств. Стараемся не парушаць правілы дорожнага руху і ўсё іншае. Год таму ў Вільні адбылося некалькі такіх даволі прыкрых інцыдэнтаў, звязаных з нападамі на беларускія асяродкі. У беларускі дом там дзверы падпалілі, праваслаўны прыход пацярпеў, прытулак для ўцекачоў, нейкія надпісы такого правакацыйнага зместу з'явілася. Літоўская паліцыя прыязджала, даследавала. Ці як ідзе следства? Ці гэта аб'яднана в адную справу? Ці нейкім чынам можам ужо сказаць, хто за гэтым стаіць? У Літве расследавання правадзяць паліцыя і пракуратура. Якоїсь інфармації за сторони прокуратури я не отримував, і я думаю, що сьогодні слідство проводиться і що не окончено. Як буде окончено, я думаю, інформація буде подана. Сьогодні не маю жодної інформації, не можу коментувати цю ситуацію. А сам бачення, як це повпливало на білорусько-литовське дочинення тут? Я мяркую, што гэта могло быць і такім гібридным атакам, якія павадуе для того, чтобы гэтыя контакты і праца, і работа, якая вядзецца між беларусамі в Літве і літоўскімі владамі і другімі арганізацыямі не адбывалася на патрэбным пазёме. Літоўская дзяржава падтрымлівае дэмакратычныя сілы Беларусі, асабліва пасля 2020 года. Тут працуе офіс Светланы Ціханаўскай. Але часам гучаць крытычныя галасы адносна некаторых палітыкаў, адносна таго, што, напрыклад, Светлана Ціханаўская мела статус аховы высокі, і цяпер такое рашэнне было панізіць яе ахову, узровень аховы да крымінальнай паліцыі. Дыскусіі прагучалі, ці можна сказаць, што на гэты момант сітуацыя ўжо як бы вырашылася, як бы ўдалося ўрэгуляваць гэты момант?
Я мяркую, што ахова, якая ёсць сягоння для Святланы Ціхановскай, і якая плануецца, я бы не назваў гэта паніжэннем, панізіць, бо і ацэнка рызыкі і цалой сітуацыі, якая адбываецца з нашай стараны, она адэкватна, і калі будзе пагроза большая ці якая-нибудь другая, я думаю, заўсегда можна звярнуцца і рабіць і адбываць эту ахову і ў прэжным рэжыме. Гэта не ёсць якая там пазіцыя па пагаршэння сітуацыі за стараны літоўскіх уладаў. Не, гэта ёсць ацэнка сітуацыі, якая ёсць. І якія дасвядчэння маюць крымінальная паліцыя чи паліцыя Літвы, яна дае магчымасць ахову трымаць на патрэбным паземе. Я дякую вам шчыра, спадар міністр, за тое, што мы правялі з вами такую змястоўную гутарку і правялі яе на беларускай мове. Прызнаюся, што я размаўляў з міністрамі ўнутраных спраў Беларусі ў свой час, многімі, так? Ніхто так па-беларуску не гаварыў. Дзякуй. А адкуль вы вывучылі так добра беларускую мову? У школу беларускую, відаць, не хадзілі? Не хадзіў у школу беларускай. Я думаю, што ўсе людзі, якія ёсць нашчадкамі Вялікага княства Літоўскага ў крыві, маюць найменей 3 мовы, якія генетычна падносяцца ад сэрца. Беларуская, літоўская і польская, якія былі выкарыстаныя на гэтай тэрыторыі. Але напраўда нарадзіўся ў Літве. Сам я паляк, літоўскі паляк. І маі продкі былі усе з Літвы. Можа, адні былі з Лінтупаў, за старады Беларусі сягонняшняй. Але нарадзіўся, як не странна, як інтарэсна, на вуліцы беларусоў, якія носяць назву і сягоння. Сягоння гэта ёсць вуліца беларусоў, бо якасць... Беларуская вуліца. Беларусаў. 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 Не беларуская, а беларусаў. І сягоння назва такая засталася. Было много прыехавшы беларусаў з Новагрудчыны, з Смяншчыны, якія по войне шукалі лепшага жыццё і прыязджалі ў Літву. Слышаў гэтую мову, як бы не размаўляў, слухаў. Размаўляць іх начаў толькі цяпер з вами. І такая з дзецтва часопісьма «Вожык», які, помню, прынёс мой калега, сосед. Я глядзеў, і першыя слова на беларускай мове былі прачытаны мной з гэтага часопісна «Вожык». Надта інтарэсны быў для мяне тады гэты журнал. Але, папраўду, я думаю і мяркую, што трэба знаць мовы ўсіх суседзяў. Латвійская яшчэ чакае, але, напраўда, літоўская, польская, беларуская мова у нашым краіне, у гэтай мясцовасці патрэбныя для того, чтобы зразумець і не забыць гісторыю, якая нас павязала і вяжа да сих пор, злучае нас у ядиную такую, народ не сказаў бы сягоння, але ядиную такую супольнасць, якую для нашага пакалення, для жыхароў цяперашняга часу трэба трымаць, чтобы у будучым і Беларусь, і Літва оставаліся суседзямі, якія жывуць дружна. Дякую, спадар міністр. Ачу, пане міністре. Ачу.